сяляне былі ўпэўнены, што яны настолькі шмат зрабілі для перамогі расійскай імперыі, што яны вольныя людзі, так, яны больш не павінны выходзіць на баршчыну, на паншчыну і гэтак далей. Ідэю ўвогуле вельмі цяжка задушыць. Ідэя, калі з'явілася, то яна ўжо будзе нейкім чынам шукаць выйсце. Устаць усім разам, валасы назад і аднавіць. Толькі пачнем, а там далей пойдзе. Добрый дзень, альбо вечар, альбо ноч. З вами падкаст «Так склалася гістарычная» і я, Дзягіль Ганна, рада вас вітаць на нашых аўдыахвалях. Спадзяюся, у вас усё добра і добры настрой. Сёння у нас у гасцях зноў Таццяна Даўгач, кандыдат гістарычных навук, навуковец, даследчык, выкладчык, экскурсавод і папулярызатар навукі. Вітаю. І з Таццянай мы ў мінулы раз пагаварылі пра далучэнне беларускіх земляў да расійскай імперыі, дайшлі да вайны з Напалеонам, і сёння мы пагаворым больш падрабязна пра тое, што адбывалася пасля гэтай вайны, і пагаворым, якім чынам яна паўплывала на стан мясцовай шляхты, мясцовага насельніцтва ў цэлым у межах палітыкі расійскіх уладаў. Таццяна, раскажыце, калі ласка, а якім чынам паўплывала вось падзеі напалеонаўскіх войнаў на стан, на адносіны расійскіх уладаў да мясцовай шляхты? Як вядома, вайна 1812 года скончылася паразай французскай арміі, так, і перамогай расійскай імперыі. Далей працягвалася яшчэ ваенная кампанія, так, менавіта на тэрыторыі Еўропы ўжо, але на вось момант ужо там канца 1812 года, на пачатку 1813 года мы можам казаць пра тое, што надзеі на Напалеона, канешне, да, у справе аднаўлення нейкай формы дзяржаўнасці было, і так яны не спраўдзіліся, это відавочна, і напэўна пачаўся пошук шляхоў новых. Як паўплывала вайна і стаўленне насельніцтва да Напалеона ўвогуле, да, і да якіх гэта наступстваў прывяло, тут такая гісторыя. Шляхта сапраўды ў большасці сваёй перайшла на бок Напалеона, так, і гэта вядома, і зноў жа там у іх была канфіскавана маёмасць падчас вайны, аднак пазней Александр I дазволіў гэту маёмасць, канешне, вярнуць пры ўмове, што шляхта вернецца, што яна прынясе прысягу на вернасць, і далей перевернём страніцу, вось такая гісторыя. Што тычыцца, напрыклад, насельніцтва сялянскага, то там была гісторыя крышку іншая. Прыклад, сяляне, якія, напэўна, не былі вельмі задаволеныя прысутнасцю, па сутнасці, абедзвюх армій, так, над сваёй тэрыторыі, топчуць пасевы, зразумела, што это ні да чога добрага не прыводзіць, а сяляне, канешне, ва многім дапамагалі якраз выгнаць хутчэй напалеонаўскую армію з тэрыторыі Беларусі. І некаторыя, насамрэч, рэгіёны, яны адзначыліся такой сур'ёзнай партызанскай барацьбой, так, яны адзначыліся, досыць сур'ёзнай падтрымкай сялянскага насельніцтва, так, вось этой, урадавай палітыкі, будзем так казаць, або ўрадавага боку. Ёсць такая гісторыя пра сялян вёсцы Жарцы, якая знаходзіцца каля Полацку. Насамрэч, сама гісторыя досыць вядомая, але вельмі паказальная, вось ілюстрацыйная ў гэтым сэнсе, таму што, глядзіце, шляхту, якая, па сутнасці, здрадзіла яе, прабачылі, дазволілі вярнуцца, а сялянам сказаў імператар так: крестьяне, верный нам народ, да получит мзду сваю ад Бога. Воздасца ім. Там у Жарцах просто што стварылася, якая сітуацыя, сяляне былі ўпэўнены, што яны настолькі шмат зрабілі для перамогі расійскай імперыі, што яны вольныя людзі, так, яны больш не павінны выходзіць на баршчыну, на паншчыну і гэтак далей. І вось іх за тое, што яны не выйшлі на паншчыну, білі за гэта, зразумела, вось, таму што прыгоннае права яшчэ на той момант ніхто не адмяняў. Думкі былі, але яны не дайшлі да справы, канешне. Вось, то бок уявіце сабе, да, якая сітуацыя. Крыўдна, канешне, але вельмі ілюстрацыйна, так, то бок для расійскай імперыі, канешне, тыя, хто тут меў уплывы, тыя, хто тут меў нейкую павагу, так, нейкія фінансы, яны былі значна больш цікавымі, чым вось такія людзі. І зноў жа, гэта проста яшчэ эпоха такая, так, і стаўленне да сялян зусім іншае, так. Існуе яшчэ вось это прыгоннае права, так, па сутнасці, яго яшчэ не адменяць 50 год, так, па сутнасці сяляне гэта, рабы, хто гэта такія, так, яны беспраўныя людзі, якія сапраўды не маюць асабістых правоў. У расійскай імперыі, дарэчы, іх можна было прадаваць без зямлі нават, прычым раздзяляючы сем'і і гэтак далей. Гэта, канешне, ўсё вельмі цяжка, зноў жа, сёння уявіць сабе такое нават
нават складана, так, а раней гэта была такая бытнасць. Таму вось так, то бок гэта яшчэ супала з тымі уяўленнямі аб тым, што такое добра, што такое дрэнна таго часу, вось так. Ну, а калі мы кажам пра шляхту, так, калі мы кажам увогуле пра тое, што былі людзі, былі слаі насельніцтва, якіх хацелася падтрымаць, то мы якраз прыходзім да такой палітыкі і моўнай, і канфесійнай, ну, і нас супярэчлівая досыць была насамрэч расійская імперыя, але тым не менш. Ну, па сутнасці, вось да паўстання 30-31 года нікага сур'ёзнага ціску на каталіцкае насельніцтва не было, так? Ну, чаму? Таму што, зноў жа, большасць з шляхецкіх тых сем'яў, так, гэта ўсё ж такі каталікі на той момант. У нас, акрамя каталікоў, канешне, яшчэ пражывала і праваслаўнае насельніцтва, і пратэстанцкае, і грэка-каталіцкае насельніцтва, то бок уняты. Ну, тут варта сказаць, што грэка-каталіцкае насельніцтва ўспрымалася расійскай уладай як каталіцкае, што, ў прынцыпе, справядліва, таму што, як бы, гэта каталікі ўсходняга абраду, так, вось. Ну, на іх глядзелі такім жа чынам. Просто тут быў такі момант, што шляхта каталіцкая, так, уняты гэта звычайна, ну, або вельмі дробная шляхта, або сяляне, часта вельмі непісьменныя людзі, неўплывовыя ў рэгіёне, таму, як бы, тут такое другасортнае адносіны, або адносіны як да другасортнага насельніцтва. Вось такі момант. Зноў жа, моўная палітыка на той момант яшчэ была досыць лаяльная, таму што, напрыклад, падручнікі, якія яшчэ Кацярына II інспіравала, як бы, выдаваць, яны друкаваліся на рускай і на польскай мове, і увогуле шмат якіх гісторыкі лічаць насамрэч, што менавіта першая палова 19 стагоддзя гэта такі пік паланізацыі увогуле беларускіх земляў. Да, во як незвычайна, так, таму што на польскай мове і выдаваліся і, вы бачыце, падручнікі, так, і кнігі. Вось, напрыклад, першай палове 19 стагоддзя толькі 2% кніг, якія выдаваліся на нашай тэрыторыі, яны былі рускамоўнымі. Все астатнія былі польскамоўнымі. Вось так, уявіце сабе. Зноў жа, дакументы таго часу, так, калі мы працуем з архіўнымі дакументамі, то сапраўды вельмі цяжка даследчыку, не ведаючы польскай мовы, працаваць з дакументамі, якія тычацца гісторыі Беларусі ў складзе расійскай імперыі вось першай паловы стагоддзя. То бок яны веліся, дакументацыя велася на польскай мове. Не ўся, канешне, але тым не менш. Вось такія моманты былі. Моўная палітыка, бачыце, яна не адразу пачалося з таго, што ўсё, мы пераходзімся на рускую мову і вучымся на рускай мове, размаўляем і гэтак далей. Не ўсё так адназначна, не ўсё так проста. Другая палова, канешне, ну, зноў жа, не другая палова, нават ўжо другая трэця стагоддзя, так. Это ўжо, канешне, зусім іншая гісторыя, але пакуль што вось так. Зноў жа, пакуль што да 30-х гадоў у нас існуе і гэта моўная палітыка, бачыце, і канфесійная палітыка такая, ну, досыць лаяльная, так, і гэтак далей. Наконт канфесійнай палітыкі таксама дзіўныя крышку моманты, на якія хацела бы звярнуць увагу, таму што канфесійнае пытанне і нацыянальнае пытанне, будзем так казаць, яно разглядалася ўладамі расійскай імперыі як нешта такое суцэльнае. Ну, то бок я пра тое, што, в прынцыпе, это характэрная рыса ўсяго, напэўна, 19 стагоддзя, што калі чалавек католік, то гэта, ну, абавязкова паляк або літовец. Ну, і калі пратэстант, то таксама, хутчэй за ўсё, так. Калі гэта праваслаўны, то гэта рускі чалавек. А дзе ж тады беларус, да? Вось узнікае пытанне такое вельмі цікавае, і насамрэч вось да канца 19 стагоддзя па сутнасці на яго і не было адказу, таму што вось былі это два канцэпты, вось уявіць сабе, напрыклад, там расійскім уладам, што існуе, можа існаваць праваслаўны беларус або каталік беларус, было вось цяжка. Ну, такая падмена насамрэч гэтых дэфініцый мелася, да, то бок канфесійнае і этнічнае пытанне яны змешваліся паміж сабой, вось так. Ну, власна кажучы, в 19 стагоддзі толькі пачынае вось стварацца самы гэты канцэпт нацыі, незалежна ад рэлігіі, незалежна ад рэлігійнага веравызнання. Власна кажучы, ладно, там каталікі, праваслаўныя, яўрэі, калі ты іўдэй, то ты яўрэй, калі ты праваслаўны, то ты ўжо асоба рускага паходжання. Ну так, конечно. Ну, ты ўжо ўсё, ты ўжо карыстаешся ўсімі правамі звычайнага нармальнага праваслаўнага чалавека. Такім чынам, вось у нас у гэты прамежак паміж Напалеонам і паміж паўстаннем у нас нешта адбываецца. Такая больш-менш лаяльная палітыка, власна кажучы, тоже Віленскі універсітэт, там нейкія студэнцкія таварыствы, там нейкія абраджэнні ходзяць, а потым што сталася потым? Нешта там яны бродзяць, думаюць, што ж такое сталася? Глядзіце, зноў жа, першая трэць 19 стагоддзя такі час рамантыкаў насамрэч. І калі мы паглядзім, ну, уласна, на расійскую імперыю, то мы таксама ўбачым нешта вельмі падобнае. Вось гэтыя дварянскія рэвалюцыянеры, так званыя, декабрысты, так, якія вось якраз таксама ў гэты час насамрэч сам рух зараджаецца. Гэта ўсё таксама адбываецца. В першую чаргу за таго, што так пабачылі тое, што ёсць у Еўропе, што чым расійскую імперыю можна зрабіць лепшай, так, больш велічнай і гэтак далей. Ну, то гэта вось менавіта рамантыкі, якія хацелі, як казалі пра іх пазней, насільна ашчаслівіць страну. Што тычыцца нашай гісторыі, таксама з'яўляюцца падобныя вельмі фарміраванні, таксама гэта менавіта вось гэта былая шляхта, ну, ўжо дваранства зараз расійскай імперыі, так, але дваранства нашых менавіта тэрыторый, якія таксама ствараюць свае гурткі, але, як бачыце, для іх, канешне, найперш цікавыя вось менавіта мясцовыя праблемы і пытанне, зноў жа, аднаўлення дзяржавы. Спачатку, як вядома, зноў жа, узнікае гэта таварыства філаматаў, так, якія абсалютна патрабаванні вегетарыянскія, будзем так казаць, да, яны
ўсё хорошае супраць усяго дрэннага. Сапраўды. Яны там аднаўляюць рэцэптуру хлеба, які выпякаўся калісьці на нашай тэрыторыі, там у даўнія часы яны займаюцца зборам фальклору. Ну, в цэлым гэта такі час беларусазнаўства. З боку як бы расійскіх даследчыкаў узнікае цікавасць да нашага рэгіёну і з боку мясцовых даследчыкаў. Вось зноў жа там археалогія ўзнікае тут вось у нас мясцовая менавіта, да, з'яўляюцца там першыя музеі і так далей. Ну, это ўжо пазней крышку, але тым не менш вось можам сказаць, што эпоха так плюс-мінус адна. Яны вось цікавяцца гісторыяй, канешне, яны такія гуманныя вельмі людзі і гэтак далей. Пазней узнікае яшчэ адно такое таварыства, так, ужо таварыства філарэтаў, у іх больш такія канкрэтныя мэты, так, якія тычацца, канешне, таго, што, можа быць, не спадабаецца ўраду расійскай імперыі. Яны ўжо кажуць аб паскарэнні нейкай сялянскай рэформы, так, яны ўжо кажуць аб канкрэтных палітычных сваіх поглядах і гэтак далей. Ну, зразумела, што за імі, я думаю, што і сачылі, іх забаранілі, але забарона таварыстваў, увогуле забарона, ў прынцыпе, нейкіх, ну, нейкіх суполак, аб'яднанняў, так, яна не прыводзіць, як правіла, да іх ліквідацыі, то бок яна проста прыводзіць да таго, што за імі становіцца складаней сачыць, то бок яны пераходзяць у нейкае падполле. Ну, і нельга сказаць, што ў той форме, якой яны былі, канешне, так яны перайшлі, але ўсё роўна, ну, усе гэтыя ідэі яны не зніклі, так, ідэю ўвогуле вельмі цяжка задушыць. Ідэя, калі з'явілася, то яна ўжо, ну, будзе нейкім чынам шукаць выйсце, так, вось, і это выйсце, як вы бачыце, ну, сапраўды знайшлося падчас так званага лістападаўскага паўстання. Яно мае шмат вельмі назваў, так, гэта вядома, і польскае паўстанне яго называюць. Зноў жа, гэта такая гістарыяграфічная традыцыя, так, якая склалася, напэўна, больш у расійскай імперыі, ўсё ж такі тады яшчэ падчас усіх гэтых падзей, таму што ў дакументах пісалася, што там это польскія возмущення, польскае восстанне і гэтак далей, таму што зноў жа землі былой Рэчы Паспалітай на той момант неяк так успрымаліся агульна. Хаця, ну, тут насамрэч варта разбірацца, таму што, канешне, не ўсе гэтыя землі успрымаліся адназначна там як Польша, але вось пытанне, чамусь яно падавалася менавіта так, як польскае паўстанне. Хаця, канешне, мы мелі да гэтага дачынення. Ці было гэта паўстанне шляхецкім? Ну, так, яно было шляхецкім, сапраўды, зноў жа, это вось ты час гэтых дварянскіх рэвалюцыянераў, насамрэч, так, вось адсюль гэта ўсё. Пазней яно ўжо зменіцца, пазней зменіцца ўвогуле парадыгма, і зменяцца падыходы, і зменяцца ідэі, але пакуль што вось это шляхта ўсё здымае, ну, як бы дварянства гэта наша. Ну, да, самая нейтральная, напэўна, назва, якая зараз існуе, вось лістападаўскае паўстанне, так, пачалася, таму што ў лістападзе 30-го года, або просто паўстанне 30-31 года. Але, ну, насамрэч, як бы мы яго не называлі, яно супала з такімі нацыянальна-вызваленчымі рухамі ў Еўропе. Яно таксама прывяло да кардынальнай змены палітыкі расійскай урады. Сапраўды падзяліла гісторыю адносінаў расійскай імперыі да новадалучаных земляў на да і пасля. Усе самыя такія кансерватыўныя, нейкія такія жорсткія, можа быць, патрабаванні ці не патрабаванні, а прапановы, якія імператарам даносілі, якіясьці, а можа быць, чыноўнікі, так, якія казалі, што трэба гэта знішчыць, там гэту польскасць, трэба нешта там раздаць землі рускім, трэба вось праводзіць больш жорсткую палітыку русіфікацыі. Усё гэта вось нейкім чынам адбівалася ад ліберальнага ўспрымання свету таго ж Александра, так, або там яго папярэдніка, ўсё ж такі часы былі іншыя, да. То тут ужо пасля паўстання 30-31 года ўсё яшчэ нарвалася на такую асобу спецыфічную Мікалая I. Вядомы чалавек, досыць менавіта сваёй жорсткасцю, так, сваім кансерватызмам, да, такой непамяркоўнасцю, я б, напэўна, нават сказала. То бок, вось гэтае паўстанне лістападаўскае 30-31 года, гэта такое пік, ну, можна сказаць, рамантызму, калі вось устаць усім разам, валасы назад і аднавіць. І все, толькі пачнем, а там далей пойдзе. Ну, па сутнасці, так, вось я пра што казала ў мінулым выпуску, пра тое, што вось з'явілася такая не толькі плыня, вось полюс палітычных рамантыкаў, палітычных максімалістаў, вось это якраз яны, па сутнасці, гэта тыя людзі, якія аднаўлялі Рэч Паспалітую, не гледзячы ні на што, не уяўляючы, як яна будзе развівацца, што гэта будзе насамрэч, таму што зноў жа фінальныя вось гэтыя стадыі развіцця Рэчы Паспалітай ж таксама вельмі супярэчлівыя, так, і для таго ж вялікага княства літоўскае вельмі супярэчлівая, і тэж канстытуцыя яна вельмі супярэчлівая, будзем так казаць, але тым не менш, ідэя гэта была на той момант. Дзякуй. Такім чынам у нас палітыка змянілася. Ну, па-першае, асоба імператара, іншы імператар ужо не такі ліберальны, як Александр I, Мікалай I, ён быў кансерватар, салдафонам яго яшчэ называюць, ваенны чалавек, ён любіў, каб усё было чётка і пад лінеечку. Што сябе уяўляла вось гэта новая палітыка царскіх уладаў у адносінах да беларускіх земляў? Ну, насамрэч, это такая палітыка усмірення, напэўна. Мы можам казаць пра тое, што русіфікацыя зараз вельмі пачала набіраць абароты. Сталі пераводзіцца ўвогуле нашай землі ў нейкі новы фармат рускамоўны. Як мы ведаем, быў зачынены універсітэт Віленскі ў 1832 годзе, як рассаднік гэтай ідэі, хаця вось ён быў як бы адноўлены якраз у часы расійскай імперыі падчас там праўлення Александра, а тут ён быў закрыты. Была ліквідавана вось гэта сам
самая брэсцкая царкоўная унія ў 39 годзе і ўсе грэка-каталікі ўсходняга абраду яны былі далучаны да праваслаўнай царквы, чым, канешне, яны пашырылі колькасць праваслаўных так на нашай тэрыторыі. Каля 60% усіх стала разам 58, там вось гісторыкі лічылі. Пачаўся такі перыяд спробы уніфікаваць, напэўна, нашы землі, можна так сказаць, уніфікаваць, то бок зрабіць іх такімі, якой павінна быць сярэдняя расійская губерня. Я просто чытала меркаванне, што для 19 стагоддзя беларускія землі, вось все гэтыя заходнія губерніі характарызаваць палітыку расійскага ўраду як адносін да ўнутранай калоніі. Да, што з аднаго боку так гэта наша тэрыторыя, да, але асаблівы падыход, асаблівыя законы, яны там больш жорсткія, магчыма нават чым для уласна ўнутраных цэнтральнай Расіі, яны іх можна характарызаваць як унутраную калонію. І гэта ўспрымалася як буфер паміж, ну не паміж дзікімі землямі там нейкімі, а паміж наадварот іншай цывілізацыі. Ці можна так сказаць, што пачалося менавіта вось гэтая палітыка як да ўнутранай калоніі менавіта пасля паўстання 31 года. Ну, глядзіце, я, напэўна, не зусім просто згодна з тым, што это была ўсё ж такі калонія. Насамрэч, вось эта ідэя, яна вельмі звязана ўвогуле з развіццём самой расійскай гістарыяграфіі, прычым менавіта 19 стагоддзя, такой дзяржаўнай школы гістарыяграфіі пра тое, што вось так, вось эта дзяржава, яна пашыраецца, уключае новыя землі, ну і такім чынам там і Сібір тая ж самая, это таксама гэтыя калоніі, і мы это калоніі, і усе далучаныя тэрыторыі калоніі. Ну, насамрэч, тут можна спрачацца на гэты конт, ці буферныя гэтыя землі. Ну, тут можа быць некая такая ісціна ў гэтым, у тым сэнсе, што, канешне, гэта магло ўспрымацца расійскай імперыяй як буфер, так, як тэрыторыя, якую можна... Якой трэба больш увагі надаваць. Ну так, як больш увагі і ўвогуле як такая неспакойная акраіна, будзем так казаць. Нават вайсковы кантынгент не такі вялікі быў тут на тэрыторыі Беларусі вось да гэтага самага паўстання. Ну, то бок ён, канешне, меўся, зразумела, але тут было значна спакайней да паўстання, будзем казаць так. І яшчэ тут можна, напэўна, сказаць, што сапраўды тут дзейнічалі іншыя законы. І это пачалося ўжо якраз падчас паўстання, так, 30-31 года і бы узмацнялася пазней. Пасля паўстання наступнага 63-64 года увогуле прынята казаць, што быў тут уведзены рэжым исключительных законаў. То бок тое, што дзейнічае толькі тут і больш не дзейнічае ў расійскай імперыі. Ну, конечно, розніца была паміж тым, што маецца ў расійскай імперыі і розніца паміж тым, што маецца ў нас. Так, зноў жа, ты ўсе буржуазныя рэформы, пра якія, ў прынцыпе, многа сказана, канешне, яны тут з вельмі сур'ёзным адставаннем праходзілі, так, і яны не былі прагрэсіўнымі настолькі, насколькі яны былі для расійскай імперыі прагрэсіўнымі, то бок тут праблема была ў тым, што выбарнасць, напрыклад, просто некай максімальна змяншалася. Яна змяншалася, яна просто не прысутнічала. Так, зноў жа, земства ў нас увялі ўжо, бачыце, толькі там у 20 стагоддзі, так, хаця сама земская рэформа, яна была самая прагрэсіўная. У нас земства былі ўведзены толькі ў некаторых губернях, так, і ўжо гэта была не прагрэсіўная, гэта хваля Александра II, так, а хутчэй наадварот такая контррэформа хутчэй, да, Александра III, то бок тут быў таксама такі спецыфічны момант. Ну і вось ёсць асаблівая такая супярэчнасць, таму што з аднаго боку хацелася б, каб гэтыя землі уяўлялі сабой вось эту расійскую імперыю, Русь. Ну, то бок, вось зноў жа, там выходзілі пасля нейкіх падзей, напрыклад, там пасля скасавання Брэсцкай царкоўнай уніі, пасля Полацкага царкоўнага сабору, такі медаль выйшаў, так, там адторжаная возвратиха, вот это ўсё, ну што вось вярнуліся ўсе ў лона праваслаўнай царквы. У культурным нейкім свеце, так, у культурным успрыманні гэта ўсё вось хацелася Расіі, да, далучана да Расіі. А з іншага боку палітыка, так, яна прыводзіла да таго, што наадварот тут былі адрозненні вельмі істотныя ад таго, што адбывалася ў самой расійскай імперыі. Ну з аднаго боку у нас там всялякія заходнія русісты пішуць, гэта ісконна рускія землі, гэта рускі народ. Ну так, крыху апалячаны тут, але калі мы вось тут пыл гэты скінем, то тут все рускія, але фактычна палітыка і прававая база, яна па-іншаму будуецца, чым у адносінах да уласна рускіх земляў. Ну вось, то бок палітыка якраз пацвярджае, што тут іншая тэрыторыя. Вось, што рэальная палітыка. Да, рэальная палітыка кажа зусім пра іншае. Такая супярэчлівасць, так, супярэчлівая нейкая палітыка, яна пачала так вельмі сур'ёзна праяўляцца якраз пасля вось гэтых палітычных выбухаў, якія тут адбываліся. Да, ну і, канешне ж, найбольш яскрава гэта апошні выбух, гэта паўстанне Каліноўскага, пасля якога максімальна вось сапраўды закручаная
гайкі, выключна законы і гэтак далей. Ну, там просто паўстанцы як бы перайшлі мяжу, напэўна, дазволенага, таму што яны супраць галоўнай скрэпы, можна сказаць, паўсталі супраць самадзяржаўя як такавога, да? Таму што ўсё ж такі аднавіць, ну, Рэч Паспалітую, напрыклад, так, гэта адно пытанне. Ну, як бы за гэта, ну, зноў жа, той жа Александр I, ну, крыху больш раннія часы, але ўсё роўна, ён, напрыклад, з вялікай павагай адносіўся таго ж Міхаіла Кляфаса Агінскага, які насамрэч быў удзельнікам паўстання 1794 года. Але Александр лічыў, што ён змагаўся за радзіму, так, шчыра змагаўся за радзіму, за тое, што верыць, што любіць і гэтак далей. Таму ён, наадварот, ну, нейкім чынам так натхняўся яго вось гэтай барацьбой. А тут, бачыце, падчас паўстання 63-64 года ўжо ішла гаворка пра тое, што трэба перабудаваць увогуле сістэму, трэба пазбавіцца ад гэтага атавізму, так, гэта самадзяржаўя. А гэта, ну, галоўная скрэпа сапраўды, там, самадзяржаўя, праваслаўе, народнасць. Гэта ж тэорыя афіцыйнай народнасці. Гэта тое, на чым нібыта стаіць расійская імперыя. Ну, такога прабачыць проста не маглі. Таму тут нават, калі б вось не гэта пытанне ўздымалася, так, калі б гэта былі вось не сацыялістычныя нейкія погляды, не такія левыя погляды, то, магчыма, па-іншаму ўсё б адбылося. Ну, я маю на ўвазе, што калі мы ўявім, што ўсё ж такі там паўстанне было б падаўлена, то, напэўна, не было б такой жорсткасці. А тут это, канешне, адбывалася, ну, ўсё страшна. Супер жорсткае падаванне так, было. Так. Такім чынам, вось мы дзве размовы гаварылі пра беларускія землі ў складзе расійскай імперыі, і звычайна пра гэта гавораць як пра 19 стагоддзе. Але ці сапраўды гэта, ну, можна толькі пра 19 стагоддзе гаварыць? Ну, насамрэч, зноў жа, у гістарычнай навуцы існуе такі вельмі прыгожы канцэпт, які мне вельмі падабаецца, насамрэч, і ў дачыненні да нашых земляў, ён проста вось выдатна ілюструе вось як бы увесь гэты складаны перыяд. Ёсць канцэпт доўгага 19 стагоддзя. Ну, насамрэч, у нас нават адпаведныя канферэнцыі зараз праводзяцца, якія ўключаюць у сябе вось вывучэнне праблем ад канца 18-го да пачатку 20-го стагоддзя, таму што сапраўды мы не можам вось сказаць, што менавіта ў 1901 годзе пачалося, ў 1801 годзе, прабачце, пачалося 19 стагоддзе. Зразумела, што, ну, яно па сутнасці, да, вось сутнасна, канцэптуальна яно пачалося раней. У міравой гісторыі, так, сусветнай гісторыі, у гісторыі Еўропы гэта доўгае 19 стагоддзе, оно пачынаецца з вялікай французскай буржуазнай рэвалюцыі і сканчваецца там першай сусветнай вайной. У нас атрымліваюцца крышку іншыя храналагічныя межы, але яны так плюс-мінус супадаюць. То бок мы можам пачынаць гэта стагоддзе з падзела першага, напэўна, Рэчы Паспалітай. І, ну, звычайна мы канец, кропку ставім у 1917 годзе, так? А далей пачынаецца зноў такое канцэптуальна кароткае 20 стагоддзе, так? Але вось як бы гэта доўгае 19 стагоддзе, так, званы великолепны век, да? Ён, ну, як бы ён великолепны век, ведаеце, ён так у уяўленнях, так, а насамрэч, конечно, это вельмі складанае стагоддзе для нас, і яно лёсавызначальнае, дарэчы, таму што мы вельмі наблізіліся да сучаснага некага ўзроўню грамадства. Зноў жа, это такія нацыятворчыя працэсы адбываліся для нас вельмі сур'ёзныя, вельмі змястоўныя, канешне. Вось у 19 стагоддзі насамрэч варта шукаць, у гэтым доўгім 19 стагоддзі варта шукаць адказы на вельмі сур'ёзныя праблемы, сур'ёзныя пытанні сучаснасці, таму што шмат чаго адбылося лёсавызначальнага, паўтаруся. Ну і вось так, это вось такое доўгае 19 стагоддзе, якое охоплівае 150 год. Вось па сутнасці, вось так. Дзякуй вялікі. Ну, на гэтым мы скончым абмяркоўваць наша доўгае 19 стагоддзе. Дзякуй вялікі, Тацяна, што знайшлі час да нас прыйсці. Вялікі дзякуй, было вельмі прыемна. А цяпер зноў напрыканцы выпуску невялікая рубрыка маіх асабістых рэкамендацый. Сёння я хачу парэкамендаваць падкаст, які слухаю сама. Гэта падкаст «Беллід». Там цудоўная вядучая Наста расказвае пра сучасную сусветную літаратуру, пра сучасную беларускую літаратуру. Вельмі рэкамендую подписаться на телеграм-канал. Спасылкі будуць у апісанні. Калі ласка, далучайцеся і слухайце пра беларускую літаратуру і чытайце літаратуру разам з Настай. Рэкамендую. І напрыканцы хачу зноў-такі падзякаваць усім слухачам, што вы былі мужныя і даслухалі гэты выпуск і іншыя выпускі да канца. Хачу падзякаваць нашым патронам на Патрэоне. Спасылка таксама на Патрэон будзе ў апісанні. Хачу падзякаваць усім падпісчыкам, тым, хто каментуюць, тым, хто пішуць свае заўвагі, тым, хто слухаюць у Apple, у Яндекс, у іншых прыкладаннях, у Google падкастах. Я ўсё гэта вельмі-вельмі адсочваю, чытаю ўсе каментарыі, гляджу кожны ваш лайк. Дзякуй вам вялікі і да новых сустрэч.